Мельникова Ксения, вучаніца 8 А класа Яромінскай сярэдняй школы. Ганарысты конь. Ваяка меў цудоўнага каня. На тым кані ён вецер абганяў. Сядло ўсё пазалочана на ім, вуздзечка ўся ў зіхцені залатым. Віецца ўдалі той цудоўны конь, з-пад капытоў аж пырскае агонь. Віецца пыл за ім і панад ім. Конь ганарыцца вершнікам сваім. Насустрач ледзьве цягнецца ішак. Няма на ім ні залатых адзнак. Худы, у дадатак стомлены такі, як і ўсе наогул ішакі. Ён на сябе вялікі цягне пак. Маленькі той, цярплівы той ішак. Пагрозна конь вачыма заблішчэў, дарогу мне загарадзіў яшчэ. А ну, на бок, а не, пазнаеш ты, якія моцныя я маю капыты. Намуляў плечы пакамі ішак. З дарогі не паверне ён ніяк. Ды што рабіць, здратуе гэты конь, бо ён жа крэсіць бегучы агонь. І пацягнуўся ён з дарогі ў бок, як толькі мог, і пак свой павалок. Худы ішак натручаны такі, як і наогул пад цяжарам ішакі. А конь прамчаўся ў шырокі свет, а пыл, узняты ім, закрыў і след. У бойцы ранілі таго каня, не крэсіць капытамі ён агня. Ад ветру ззаду застаецца ён, за ветрам больш не бегае ўздагон. Хоць гаспадар і ўздыхнуў па ім, ды зняў сядло з уборам залатым. З насечка залатой вуздзечка зняў, аброціў седлем на таго каня. Пасля ўзяў яго за павадок і на кірмаш павёў у гарадок. Купіў яго там нейкі фурман. Сядла ў яго у фурмана няма. Цяжары возіць ён на тым кані. Цяжкія для каня насталі дні. І дзень за днём, і дня не праміне, вялікія два пакі на спіне. Конь возіць, адвезе, кладуць ізноў. Так і калышуцца яны з бакоў. Аднойчы так ён з пакамі ідзе, ды адпачынку не відаць нідзе. Насустрач і натрапіўся ішак, які калісьці вёз таксама пак. Ішак даўнейшага каня пазнаў і гутарку такую распачаў. А, конь сагіб, салам алейкум вам! Чаму твая панікла галава? Нядаўна ты інакшы быў, як леў, яшчэ мяне ты здратаваць хацеў. Я і падумаў, п'яны ты, дарма, на свеце хмелю вечнага няма, ад гордасці працверазішся ты. А дзе ж, скажы, убор твой залаты? Шкадаваў каня ўсё ж ішак. Давай мне, кажа, твой вялікі пак. Іду я ў лёгцы, памагу табе. Я думаю, ён карак не саб'е. Пайшлі яны да месца ўдваіх. Адзін маўчыць, ды і другі заціх.